У жніўні глыбоцкі суд пакараў мяне 5 сотнямі арышту за тое, што я нібыта выкрыкваў лозунг «Жыве Беларусь». Сведкамі, як у нас прынята, былі 2 міліцыянты. А міліцыя ў нас, як і Лукашенко, никогда не врот. І хоць я тады нічога не выкрыкваў, узнікае пытанне, што ж такого крамольна ў гэтых 2 словах? Цяжка ўявіць, каб у Варшаве кагосьці затрымала паліцыя за выкрык «Нех жые Польска». Нават маскоўскія сілавікі не сталі б затрымліваць за лозунг «Да здравствует Россия». Мы спыталі віцеблянаў, ці лічыце на гэты лозунг антыдзяржаўным? Антигосударственным. Патриотичный лозунг. Патриотичный? Да. А что здесь народного может быть? «Живи Беларусь», в моем понятии, это Беларусь, мирная страна. Полностью. Какая она была до этого, в принципе. Сейчас, то, что сейчас происходит, это, конечно, из рук вон выходящее. Возникает, что что процветала в будущем Беларусь. Это же хорошо, что она живет. Главное, чтобы она жила, не умирала. И мы тогда будем жить, если живет Беларусь. Але тут, як чорт з табакеркі, выскачыў наш гісторык Марзалюк, які ўсё расставіў па сваіх месцах. Але калі мы кажам не пра словаспалучэнне, а пра прывітанне, значыць, то мы открываем статут Союза беларускай моладзі і пішам, што вот калі вы ніжэй па статусу, вот вы падыходзіце к старэйшаму і вітаецесь, жыве Беларусь, прычым выкідваеце руку. То есть зігуеце. Ну што тут скажаш? Абняць і плакаць. Відаць, забыліся нашы гісторыкі, як некалі і камуністы, і нацысты разам парад у Берасці ладзілі. Праўда, у Марзалюка знайшліся і прыхільнікі. Как бы он не агрессивный, так? Но если вот живе свободно Беларусь, там живе, ну, это как лозунг «Хай Гитлер» называется. Так или нет? Она как бы, как этот сплах. Лукашенко часта здзекуецца з мовы народу, якім кіруе, уживаючи белорусские слова замест матюков. Когда-то загубили эти сведомые, которые сегодня стремятся к власти, и они плявузгают о миллиардах долларов, которые мы получаем от торговли оружием. Прыклад з яго сталі браць і раённыя ябачкі, якія таксама здзекліва ўжываюць у сваіх пісанінах беларускія словы, хоць добрая палова з іх скончыла ў свой час беларускія школы. Што ж, рыба гніе з галавы. Але Марзалюк, відаць, не чытае газетаў, заснавальнікам якіх з'яўляецца прэзідэнцкая адміністрацыя. Вось надпіс «Жыве Беларусь». Нават побач з партрэтам. Што это, недагляд ці крамола? Трэба разабрацца. А я адкажу на нашай паўночнай гаворцы. Жывець Беларусь і будзе жыць, а без іх нават лепей. Зміцер Лупач, Алёна Шабуня, Белсат.